Усім прывітанне, вы слухаеце падкаст 42 «Форту» на дваіх. І сёння ў мяне гасцях Стася, спявачка з гурту «Трава». Вітаю, Стася. Усім прывітанне, Дэні. Прывітанне ўсім. Як твой настрой? Святочны хіба што? Ну так, такі святочны, але такі зацішны святочны, па маіх адчуваннях. Не моцна хочацца рукамі махаць і весяліцца. Цяжкі быў год. Вось бачыш, у мяне такі світшот калядны, вось такі у мяне настройчык, што-небудзь такое цёпленькае, прыгоженькае апрануць, сядзець сабе, там гірляндачку ўключыць, вось такі настрой. Клас. Хатні трошки. Сёння будзем размаўляць пра каляды, уласна, ну і, канешне, пра традыцыі і пра тое, як нашы продкі ставіліся да гэтых традыцыяў. І калі казаць пра цяжкасць году, калі казаць пра ўвогуле пра тое, што было, як там, можа нават і падацца, што лёгка не было ніколі. І для нашых продкаў вось гэты такі суцішны час, калі скончыліся ўсе клопаты па гаспадарцы, выпаў сніжок, магчыма, быў мароз, бо я ўжо даўно не памятаю такога новага году і ўвогуле калядаў са снегам. Вось для мяне ўжо гэта у такую, не ведаю, гэта у нейкую дзіковінку, у нейкія такія дзіцячыя ўспаміны. Якімі, калі казаць пра вось такія калядныя традыцыі, што гэта было для нашых продкаў, якую, магчыма, функцыю яны выконвалі, гэтыя ўсе калядныя такія, вось гэта ўся заведёнка, нейкія абрады, спевы, што гэта было для нашых продкаў? Ну, сапраўды, зіма такі больш зацішны час, няма такой працы там на зямлі. Ну, мы ж пра такія больш паходжанне вясковыя традыцыі, так, будзем размаўляць, калядавання і там сустрэчы новага году. То бок, па сутнасці, каляды гэта такі старажытны новы год, бо каляды пайшло ад слова календы, а гэта першы месяц, першы дзень месяцу. Вось, першы дзень месяцу, то бок мы сустракаем першы дзень як бы новага году. І сапраўды гэта час, калі людзі, ну, зіма такая халодная, ўсе думаюць, так, калі там прыйдзе ўжо вясна, там пойдзе ўжо будзе штосьці там трошачкі там зеляніна, больш чаго пад'есці. А зімой все такія эканомныя, але не на каляды. На каляды ўжо можна выкаціць там мясцо, нейкія там вось тлустыя такую ежу, і ўжо і наесціся, і нагуляціся, наспяваціся. Ну і, карацей, гэта такі момант цёмнай зімой, калі ўсё так абуджаецца, весяліцца, становіцца такім яскравым. Мне падаецца, што вось у такім у пэўным сэнсе ідэалагічным каляды гэта такі вельмі зручная традыцыя, таму што вось у гэты час, калі вельмі доўгая ноч, вельмі, ну, раней было марозна і снежна, без нейкага свята было б увогуле невыносна гэта ўсё вытрымаць. І, канешне, трэба яшчэ да спеваў, да розных там гульняў дадаць яшчэ і класную смачную ежу. Калі казаць пра ежу, без якіх страваў увогуле немагчыма уявіць сабе каляды? Ну тут, канешне, цяжка мне сказаць, бо я падтрымліваю традыцыю, напрыклад, калядавання ўжо шмат гадоў, але каляднікаў сустракаюць, так? Тыя, хто звычайна робіць стравы і вось робіць такую іншую частку гэтай традыцыі, калі там гатуюць 12 страваў і гэтак далей. І гэта адбываецца, гэта называецца шчодрай куццёй, там будуць розныя калбасы, сала, розныя там, не ведаю, там капустка квашаная. Ну, карацей, там 12 страў, яны вельмі разняцца, але там будзе, напрыклад, куцця. Куцця — гэта такая каша якая-небудзь,
яны розныя бывалі для розных рэгіёнаў, і там будзе мяса таксама, таму што гэта шчодрая куця. І зараз такі час, калі казаць пра сучаснасць, да, што не ўсе ядуць, напрыклад, мяса, таму як гэта адаптаваць. Тут ужо цяжка быць такім паслядоўным, бо трошачкі людзі зараз спрабуюць есці ў іншым стылі, але, канешне, для вясковага чалавека, які вельмі хацеў ужо наесціся гэтай зімою, гэта было вельмі ўсё смачна, гэта было крута. Я нават чытала ўзгадкі пра тое, што свінячы хвост у куццю кідалі, і потым варажылі з ім, як бы дзяўчына там бегала з ім у зубах, і каго першага сустрэне, той будзе яе мужам. Мне зараз цяжка ўявіць сабе, канешне, як мы гэтую традыцыю падтрымлівалі, але, канешне, вельмі ўражвае гэты запал. Калядаванне, вось менавіта такі працэс, калі людзі спявалі, хадзілі ад хаты да хаты. Вось я ведаю, што да гэтага часу асабліва розныя гурткі спрабуюць гэта нейкім чынам захаваць. Што гэта, вось гэты сам па сабе гэты працэс калядавання, ён пра што? Што ён адлюстроўвае? Навошта яго ўвогуле запусцілі, зрабілі? Што гэта было за такая падзея? На вялікія святы такія, там, як на купале, так на каляды, там ёсць вось гэтае адчуванне, калі гэты самы доўгі, як это, самы дзень становіцца большы, да, паварочваецца сонца як бы на лета, то такое сутыкненне яшчэ адбываецца света і іншасвета. І нейкія такія вось гэта істоты з іншасвета, ці то гэта продкі, ці то гэта нейкія міфічныя жывёлы, яны прыходзяць у гэтыя дні магічныя, магчыма, такая сустрэча. І, канешне, гэта проста людзі, знаёмыя, аднавяскоўцы, якія апранаюць там нейкія рэчы, робяць сабе такія самапальныя касцюмы, і чалавека старажытнага ці проста вясковага чалавека, там, не ведаю, там 50-100 гадоў таму, уражвала, што ён сапраўды не пазнаваў, хто гэта, суседзяў. І гэта адчуванне, што гэта проста нейкая там пачвара там з сажай на твары ці штосьці такое. Гэта, ведаеш, такі мем, калі там стаіць у Діснейлендзе такая міні-маус, а там такі мексіканскі мужчына вусаты там паліць. І вось гэта ты ніколі не ведаеш, хто там у гэтым касцюме. І сапраўды, я памятаю з экспедыцыі, што бабулька казала, я была цыганам, я вымазала там твар сажай, да мяне падыходзіць, ты хто гэтыя людзі? Яны такія, для іх гэта было сапраўды штосьці такое, вау, карнавал. І гэта сапраўды нейкае такое, я не ведаю, шоу такое, гэта такое нешта незвычайнае. І магчымасць выйсці таксама пабыць нейкімі іншымі у гэтых незвычайных умовах, калі да цябе ў хату грукаецца такі гурт, тут спяваюць як бы і вядуць нейкіх там казу, мядзведзя, папа, барана, чорта, там вельмі шмат розных магло быць персанажаў, і таксама ёсць магчымасць стаць гэтым персанажам, пабыць нейкім зусім іншым. То бок гэта вельмі цікавая такая завядзёнка, карнавалізаваная такая традыцыя. Вось бліжэйшая да калядавання, бліжэйшая такая аналогія, якая прыходзіць на думку, гэта калі дзеці на Хэллоуін ходзяць. Скажы, калі ласка, вось калядавалі людзі розных узростаў, ці гэта была ў асноўным для маладых такая падзея? Як гэта вось адбывалася? Як увогуле збіралася вось гэта тусоўка калядоўшчыкаў? Вось гэтая каманда, якая, ўсё, зараз мы пойдзем па нашаму там, па нашай вёсцы з мехам, будзем там спяваць. Як гэта звычайна адбывалася, калі так усярэдніць? Я разумею, што ў розных мясцінах па-рознаму, але вось з твайго досведу.
Да, дзесьці калядавалі ўсе, дзесьці калядавалі там маладыя хлапцы, напрыклад. Ну і тут же ж была матывацыя, што калі ты калядуеш, ты яшчэ атрымліваеш там нейкую ежу, можа трошачкі грошай, то бок тут ёсць такая у каго гэтая матывацыя больш ёсць, у каго, ну і хто больш такі бесклапотны, я думаю, той ішоў калядаваць, а просто зараз, ну, гэтая традыцыя захавалася больш праз жанчын такога больш ужо сталага веку, і зараз як быццам бы ўсе калядуюць, хто і гэта ўжо трансфармавалася. Але калісьці, канешне, больш моладзь калядавала, проста могли вучыцца іншы, але думаю, што гэта больш было для моладзі. Ну так, і тут відавочна, што у моладзі якраз такі менш за ўсё ёсць грошы і вышэй ёсць матывацыя назбіраць розных прысмакаў і потым пайсці ў нейкай хаце таксама з моладдзю патусіць, павесяліцца, таму што мне падаецца, што моладзь ва ўсе часы таксама хацела збірацца з моладдзю, не сядзець са старымі, з бацькамі, а хацелася там, не ведаю, пазаціскацца, пазаляцацца да дзевак, да хлопцаў, пасядзець, паспяваць. Вось неяк так, мне падаецца, і было, так? Канешне, і ёсць нават такі вельмі прыгожы калядны абрад жаніцьба цярэшкі. Гэта таксама каляднае як бы ігрышча менавіта для маладых дзевак і хлапцоў, калі яны як бы імітуюць, ну, злучаюць пары і як бы імітуюць, як быццам бы яны там женяць гэтых маладзёнаў. Гэта не сапраўднае вяселле, але гэта распаўсюджана было ў старажытнай традыцыі, калі мы нібыта рэпетуем тое, што ў нас будзе адбывацца, якія абрады, што там у жыцці. Гэта вельмі прыгожы такі смешны рамантычны абрад, бо сапраўды казалі, што намагаліся злучыць менавіта тых, хто адзін аднаму падабаўся. То бок гэта было, ну, сапраўды такое вось даць людзям як бы адчуць гэтае, што вось, ну, яны могуць быць сапраўднай парай па жыцці потым. Такі вясковы традыцыйны ціндер, такі мэч адбываўся на ўзроўні яшчэ да гаджетаў. Да. Мне падаецца, што калі казаць пра Беларусь ці ўвогуле пра рэгіён, які ў розныя часы ўваходзіў у розныя краіны, няма нейкага аднаго рытуалу ці абраду. Усё вельмі, падаецца, магло адрознівацца. Ну, не ведаю, там на Гомельшчыне маглі калядаваць у адны спосаб, на Гарадзеншчыне па-іншаму. Ці ёсць нейкія, ну, такія непадабенствы паміж рэгіёнамі? Так, ёсць. Я не такі хатні этнограф, фольклорыст, таму ведаю трошачкі, але тое, што ведаю, распавяду. Напрыклад, я сутыкалася на Лічыне з тым, што яны казалі, у нас не калядавалі, у нас валачыліся. То бок на Вялікдзень хадзілі, вось абыходзілі хаты, а на каляды такога не было. І часам гэта ўжо там а дзесьці там купалі не святкавалі. І яно навязвалася, так ведаеш, там Міністэрства культуры, там у клубы сельскія там даслала, што ўсё, там свята купалі ладзіце, а яны такія, а у нас традыцыйна гэтага, напрыклад, не было. Але вось такі абрад, бо Вялікдзень таксама разглядаўся як такі Новы год, але які вясной святкавалі, бо сапраўды абуджаецца прырода вясной. Гэта таксама там у розных краінах ёсць такое, што ў Малдове ёсць. Ну, гэтая традыцыя, яна таксама, то бок Новы год можна сустракаць, калі людзі дамовіліся, ці дзе было завядзёна, і таксама на Беларусі была інфармацыя, што гэта... Але зіма, напэўна, такі лепшы час, таму што людзі, ну, як бы вясной больш працы, зімой менш, давайце ўсё ж такі зімой. Вось. Ну, карацей так. І па-рознаму, напрыклад, як рабілі там
казу тую самую, дзесьці жывую казу вадзілі, дзесьці гэтую казу рабілі як такую на палке, такую, якая клацае, так адчыняе, зачыняе пашчу. Дзесьці яе з саломы нейкай сваім адмысловым чынам рабілі. То бок ёсць вось гэтая розніца, напрыклад, з тым, як будзе, якім чынам выраблена, там недзе яна там просто чэрап гэтай казы, просто сапраўдны такі паганскі будзе. Ёсць вось гэтыя такія нюансы, і гэта вельмі цікава, і гэта так разнастайна, што, ну, гэта не ведаю, гэта трэба ў акадэміі навук там сядзець і тады разбірацца ва ўсіх гэтых нюансах. Бок я бачыла гэта ў розных кніжках, я бачыла сама абрад Шчадрэц, гэта Салігорскі раён, вёска Рог, адтуль там ён захаваўся, і ў вёсцы Восава мы яго глядзелі, і там, напрыклад, захавалася старажытная маска, якой нідзе больш няма, яе па вясне з берасты робяць, это такая маска дзеда Продка, яму такую з льна робяць бараду, і гэта як такі цыліндр, і ён робіцца з цельнага вось гэтага кавалку. Бок паспрабуй зняць такой таўсценнай там бярозы гэтую вось гэты верхні слой, каб ён застаўся такім цельным. Гэта вельмі цікава яна выглядае, можна загугліць там абрад Шчадрэц, вёска Рог ці вёска Восава. І гэта такая самая паганская маска, якую я бачыла, якая захавалася, і бачна, што яна такая супер старажытная, кріповая, і, ну, уражвае моцна. І такое няма нідзе, але ў нейкіх, ну, вось, пэўнай вёскі яна пайшла, але дзесьці, ну, шмат чаго не захавалася, так. Бок, я думаю, разнастайнасць даволі вялікая. Калі казаць пра сучаснасць, вось я сутыкаўся з калядаваннем некалькі разоў. Першы раз гэта было на маёй роднай Магілёўшчыне, і там такі гурток аматараў розных этнаграфічных такіх дзеянняў. Яны рабілі калядаванне вось ужо ў студзені і рабілі яго па рынках. То бок яны вось хадзілі на базар, і там у той час гэта выглядала вельмі неяк арыгінальна, і у той час працавала даволі шмат такіх цётушак, якія добра разумелі гэтую традыцыю, і яны там, не ведаю, у мясным аддзеле маглі кінуць там кавалак калбасы, у нейкіх там кінуць нейкую бульбу, кінуць там нейкую маркоўку, нейкія там цукеркі. Карацей, яны там нармальна назбіралі. А ўжо ў другі раз, ужо хіба што апошні, я сустракаў, як у Мінску адна рэдакцыя збіралася, і яна хадзіла. Там былі ў гэтай рэдакцыі аматары калядавання, і яны хадзілі па іншых рэдакцыях, і таксама па іншых установах розных, з якімі былі звязаныя нейкімі там кантактамі дзелавымі. Вось, яны хадзілі натуральна калядаваць, і гэта кожны раз гэта было, ну, неяк настолькі неяк цёпла, настолькі неяк вось, ну, так вось па-свойску, што нават у атачэнні такім гарадскім гэта вызывала вельмі такія цёплыя эмоцыі. А скажы, ты сама часта калядуеш, ходзіш, якая твая істота ў гэтым працэсе, якая роля, што ты выконваеш? Так, ну я такая у пэўным сэнсе такая трошечки захавальніца гэтай традыцыі, таму што ну я 10 год калядавала запар, нават у эміграцыі я паспела пакалядаваць у Кіеве, у Вільні, у Варшаве. То бок моя роля зорка-ноша, звычайна, я нясу зорку, бо зорка гэта такі вельмі важных, ну ты пазнаеш заўсёды, калі там ідзе працэсія нейкая людзей, тырчыць дзесьці зверху такая зорка. Гэта самы першы чалавек, які ідзе, так? Зорка-нож, ён самы першы, не? Ну, неяк так, нават тыя відэа нейкія этнаграфічныя, што я глядзела,
глядела і па сваім вопыце, ну так, можа быць, заходзіш, што першым, як просто была такая роля, як там пачынальнік, так, той, хто вось размову гэтую ўсё вядзе, вітае, кажа, добрый вечар таму, хто ў гэтым даму, там, ці дазволіце пакалядаваць. Вось так, я такая зорка-ноша, якая і гэта ўсё робіць. Таму што, звычайна, ну, я просто вучу людзей, дзесьці заўсёды хтосьці новы далучаецца да калядаў, хтосьці, хто ўжо калядаваў за мной. Але трэба разумець адну рэч, што калядаванне гэта для ўсіх. Ну, вось тое, што ты казаў, што там з рэдакцыі хтосьці сабраўся, хтосьці штосьці пра гэта ведаў, і вось яны ўжо пайшлі там да іншай рэдакцыі. Гэта сапраўды народная традыцыя, у якой няма ніякіх прафесіяналаў, там нічога такога. То бок кожны можа, зараз ёсць такія там відэа нейкі на Ютубе нават знайсці, просто зрабіць, вось у мяне ёсць, дарэчы, на Ютубе майстар-клас, як рабіць калядную зорку. Таму я запрашаю там вельмі проста з картону, з паперы, і там ёсць лекала нават, як зрабіць калядную зорку, і дастаткова просто вывучыць, напрыклад, одну песню знайсці, і з ёй прыйсці да сваіх родных, там, з нейкай там зорачкай самапальнай, і просто там павіншаваць іх, і гэта ўжо такое адчуванне узрушанасці, што да цябе прыйшлі, а заўсёды як калядоўшчыкі прыходзяць, то гэта значыць, што яны там табе там нясуць нейкі дабрабыт, што ты такі чалавек, да якога можна прыйсці, ты адорваеш іх, яны табе кажуць, які ты добры гаспадар, што у цябе там дочка добра выйдзе замуж, а сынок таксама, і будзе у вас там жыта. Ну, гэта ўжо зараз успрымаецца як проста пажаданне дабрабыту. Нам ужо трэба там ужо не жыта, там, а новы айфон, але гэта як бы умоўная наша жытая сучасная. Што я тут яшчэ магу дадаць? Я ўжо такая пайшла ў свае разважанні, але просто мне хочацца захвоціць, сказаць, што калядаванне гэта вельмі круто, і што тут няма прафесіяналаў, няма нейкіх касцюмаў адмысловых, таму што гэта ўсё на вёсцы рабілася з таго, што ёсць. Там зорка рабілася, старое сіта засталося, парвалася. Гэта аснова для зоркі. Кажух ёсць, яго вывернуў, гэта поўсць твайго там мядзведзя, якога ты вядзеш, так? Ну, і гэта вось усё, што яно такое самапальнае, на каленцы, такое трушная, гэта і ёсць каляды. І тое, што ты ідзеш да нейкіх сваіх суседзяў, сваякоў і віншуеш іх, і там нейкі інтэрактыў з імі, там, напрыклад, ёсць такая гульня, калі мядзведь, там, хто каго перацягне. Мядзведь ці там гаспадар, ці хтосьці. І гэта такі інтэрактыў цікавы, гэта смешна людзям. Ну, вось я за 10 гадоў шмат дзе пакалядавала, і людзі так згадваюць потым там, і так добра ставяцца, таму што для іх гэта ўсё ж такі штосьці, ну, мае нейкае такое важнае значэнне, што да іх прыйшлі, для іх штосьці зрабілі, яны мелі магчымасць адарыць гэтых тых, хто прыйшоў з такімі добрым настроем, гэтым всем. Ну, гэта такая пэўная магія і такая крутая камунікацыя. Без якіх герояў вось каляднай працэсіі немагчыма уявіць сабе вось увогуле калядаванне? Хто ўваходзіць у гэтую тусоўку? Хто мусіць быць 100%, без каго нельга? Ну, класічны такі варыянт гэта зорка-ноша, меха-ноша, то бок мех, куды складваць там тое, чым адорваюць, каза і мядзведь. Я б так сказала, што гэта такія чатыры, як бы, да іх можа далучыцца, напрыклад, бусел ці жораў, можа далучыцца чорт, можа далучыцца лекар, можа далучыцца салдат, то бок гэта насамрэч такая вельмі актуалачка можа быць. Напрыклад, мне цікава было ўводзіць новых персанажаў, я хацела зрабіць лекара, якраз калі там ужо скончваўся каранавірус, і гэта было як бы актуальна, таму што для людзей гэта як бы такая тэма была жывая, і тут трошачкі пасмяяцца з гэтага, бо там, калі памірае каза, там ёсць такі момент, то мы крычым там лекара, а лекар з такім вялікім бутафорскім там градуснікам, як быццам бы такі, ой, трэба ёй там на спінку мандарынку даць, а на кожны ражок піражок. Ну, гэта такое, як бы, і вось яна тут, ну, падымаецца, ўжо танчыць гэтая каза, ну, як бы ўсё добра скончылася, да, такое, і, ну, і гэта актуальна таксама для людзей было бы, яны там перапужаліся 100 разоў, а тут ужо можна з гэтага і неяк пасмяяцца.
уключэнне актуалачкі, як ты сказала, гэта было уласціва і нашым продкам, так? То бок яны ўключалі ўсё з жыцця вёскі ці мясцовасці, якая была вось навокал, у сваё калядаванне, і гэта было такая актуальная творчасць, так? Так, я мяркую, што так, сапраўды. Нават ёсць у семяжава гэты абрад, ён у спісе ЮНЕСКО таксама калядныя цары. Калі апранаюцца, як бы падобна на царскае войска. То бок таксама гэта было звязана там з часамі, калі было гэта царскае войска, і тут яго імітуюць, там штосьці з ім развязваюць нейкія ігрышчы, таму што гэта тое, што было, і вось яны неяк так запомніліся, яны сталі такімі персанажамі нейкімі, ужо не такімі там сур'ёзнымі. Ну і да, і што тычыцца персанажаў, напрыклад, там поп мог хадзіць, а поп часам там на вёсцы быў нейкі там алкаголік, з якога там смяяліся, ну і вось легальны такой яго паімітаваць, як ён там паводзіцца, ці, напрыклад, нейкія чужынцы, так, там цыгане, напрыклад, і там мог хадзіць яшчэ цыганка, такія распаўсюджаныя персанажы, гэта хтосьці, хто тут разам з намі жыве, але ён нам там не до конца зразумелы, але ён частка таксама тут нешта, і, напрыклад, цыган мог там весці кабылу з сабой там і пытацца яе спрабаваць яе прадаць. Ну і прадаць, і кажуць, а што, як у цябе там зубы ў гэтай кабыла? Ой, зубы, там няма ў яе зубоў, але вельмі добрыя. І ён як бы впарівае гэтую кабылу, бярыце, ну як бы, і гэта таксама вось тое, што людзі там вось такія людзі могуць падманваць, ці там варажыць, ці штосьці, і гэта іх уражвала, яны гэта таксама неслі. Таму, насамрэч, у сучасным калядаванні там узяць з сабой нейкага там айцішніка з ноутбукам і ў калядную суполку, да, такога нейкага, утріраванага, які там будзе, не ведаю, маўчаць там і ўвесь час там ці ў ноутбуку сядзець. Гэта можна рабіць, гэта будзе вельмі трушна, мне падаецца, такім практыкаваннем у сучаснасці гэтай традыцыі. Слухай, каб яна была блізкая, як бы. Так, зараз. Я вось зараз цябе слухаю і разумею, што хіба гэтая традыцыя зараз выглядае на то, што яна падтрымоўваецца штучна людзьмі, якія проста хочуць захаваць нейкім чынам, але яе даволі проста можна вярнуць у такі нашу штодзённасць, такую нашу калядную. То бок, натуральна, калі ты ўжо пасядзеў за сталом, калі ты ўжо там накаціў крыху, хочацца пайсці па гасцях, падурачыцца, паспяваць песен, пасмяяцца, павесяліцца, і вось гэта даволі проста можна вярнуць у, там, не ведаю, зняўшы і паказаўшы, што гэта, канешне, традыцыя, што там ёсць нейкія элементы, але гэта просто такі спосаб добра праводзіць час з рознымі роднымі сябрамі, і гэта вельмі круто, і гэтага вельмі не хапае, таму што зараз, канешне, усе вельмі так атамізаваліся, так, яны сядзяць па сваіх кватэрах, па сваіх там па краінах, па сваіх гарадах, ніхто нікога не бачыць. Не ведаю, мне вось зараз нават прыйшла ў думку, як там каляда, як там на ўдалёнцы, ведаеш, па зуму, што можна да кагосьці прыйсці падключыцца і за данаты пакалядаваць. То бок сядзіць у студыі група калядоўшчыкаў, і яна прыходзіць па спасылцы, куды трэба, калядуе, спявае песні. Вось, то бок нават такім чынам можна зрабіць гэта весела. Як ты бачыш гэтую традыцыю, якая ўвогуле магчыма нейкая будучыня? Гэта ўсё ж такі ўжо такая затухаючая зорка, ці ўсё ж такі атрымаецца гэта нейкім чынам пранесці праз годы, каб і ўжо наступнае пакаленне таксама пра яе не забыліся. Наколькі ведаю, вось як ты казала, ёсць нават яна ахоўваецца міжнароднымі нейкімі пагадненнямі, так?
як у гэтым Ну гэта вось пэўныя абрады, так, ну гэта ад нас залежыць, ці будзем практыкаваць, бо традыцыя гэта нешта жывое, што мае пераемнасць, то бок, ну гэтая традыцыя, она ўсё яшчэ мае пераемнасць, то бок ёсць людзі, якія там у іх там дзядулі, бабулі калядавалі, іх навучылі, ім расказвалі, яны з дзяцінства гэта памятаюць, то бок пераемнасць яна ідзе, і тут галоўнае, як бы, каб гэта не было просто такім сцэнічным мастацтвам, калі выйшлі на сцэну, там вось паказалі гэта, бо гэта не сцэнічнае, гэта такое жывое, гэта вось такое ад чалавека да чалавека, і калі яно будзе працягвацца, калі мы будзем гэта практыкаваць проста, там, хто як можа, то, ну, я, як бы, у мяне ёсць свой, ну, як бы, тое, што я бачу, то у маім атачэнні ёсць людзі, ці ў блізкім, ці ў далёкім, якія гэта практыкуюць. Таму мне падаецца, што, ну, як бы, ўсё нармальна. Ёсць там і на Беларусі шмат. Канешне, дзесьці гэта там дзіцячыя калектывы, але гэта сапраўды такая вельмі пазітыўная, прыгожая традыцыя, усе гэтыя мішкі, козачкі, зорачкі, яны частка там народнай творчасці, яны частка такой каляднай святочнай прасторы. Таму менавіта гэтая традыцыя мне нешта спакойна зае, што яна будзе неяк жыць, існаваць, працягвацца. Вось, напрыклад, гэты майстар-клас, што я рабіла па каляднай зорцы, ну, сапраўды, вельмі шмат я потым бачыла гэтых калядных зорак па маім майстар-класе зробленым, і мяне гэта так кожны раз уражваць, яны такія розныя, але я пазнаю проста гэтыя лекала, і такая, вау, гэта жыве, гэта працуе, і я, ну, штосьці зрабіла, каб яно, як бы, было прасцей людзям, так, каб яны маглі проста ўзяць гэты шаблончык і адштурхнуцца, і ўсё, у цябе ёсць зорка, ўсё, ты ўжо каляднік, як бы, калядоўшчык. Слухай, мне вось цікава, калі думаць пра вось не толькі пра каляды, пра таксама іншыя абрады і традыцыі, што гэта такая магчымасць захаваць сваю ідэнтычнасць, сказаць і сабе, і свету, што вось я вось такі, гэта вось маё. Ёсць там, не ведаю, там нейкія там мексіканскія, іспанскія, французскія традыцыі, ёсць там усходнія, кітайскія, японскія, а вось мы вось тут, мы вось такія. І гэта вельмі важная рэч, якая вось у наш такі касмапалітычны такі час, ну, нам нейкім чынам дае такую глебу пад нагамі, так? То бок вось я пакалядаваў, так, я беларус, я беларуска, я вось стаю на зямлі, неважна, дзе я стаю зараз на гэтай зямлі, але вось гэтая традыцыя, гэта штосьці нават больш, чым проста спевы, нават больш, чым проста там нейкія забаўкі, крыкі, гульні, гэта вось такое ўнутранее адчуванне. Ну, як мне падаецца вось пасля нашай сённяшняй размовы. Скажы, калі ласка, напрыканцы нашага падкасту, што б ты магла пажадаць беларусам у гэты святочны калядны час? Як, можа, параеш нейкі YouTube-канал, ці, можа, нейкі рэсурс не запрещённы, які можна пачытаць, паглядзець на тэму традыцыяў і на тэму калядак? Так, я магу параіць у Ютубе, там шмат матэрыялаў. Там ёсць інструкцыя па калядаванні, там ёсць вось майстар-клас, як зрабіць калядную зорку, там ёсць менавіта дакументальныя такія фільмікі пра розныя, там і пра жаніцьбу цярэшкі, і пра таксама абрад калядны з вёскі Восава. То бок там ёсць такія этнаграфічныя матэрыялы, і ёсць такія майстар-класы, як бы вось я хачу сёння пакалядаваць, я нічога пра гэта не ведаю, але вось і гэта вельмі файны рэсурс, таму што ёсць такія рэсурсы сур'ёзныя, як там, напрыклад, там будзе ўсе песні, ўсе кнігі, ўсё. І гэта будзе, напэўна, зашмат для таго, хто хоча толькі вось, ну, пачаць, а тут будзе так дастаткова, каб пачаць. І што хочацца пажадаць? Хочацца пажадаць, напэўна, менш, такія пажаданні не вельмі калядныя, менш ад сябе нейкіх чаканняў, менш ад сябе вось такога, так, я павінен ці павінна, нават з гэтым калядаваннем.
калі душа трошачки ёсць ресурс на тое, каб зрабіць там, не ведаю, маленечкую зорачку і прыйсці і заспяваць там маленькую калядку да сваіх родных, гэта ўжо круто, гэта ўжо супер, гэта значыцца, што у вас супер стан ресурсны, і мне хочется сказаць, што не чакайце ад сябе шмат, рабіце, што робіцца, любіце сябе, трошачки сабе там зрабіце, не ведаю, аліўешкі ці чагосьці, правядзіце час з тымі, з кім вы сапраўды хочаце гэты калядны, пакалядуйце з тымі, з кім вы сапраўды хочаце і да каго хочаце, таму як бы, ну, штосьці такое хочацца пажадаць усім. Вялікі дзякуй, Стася, вялікі дзякуй. Гэта была класная размова. Я жадаю табе вельмі добрага году, жадаю вельмі класна і цікава і весела пакалядаваць, калі ты збіраешся яшчэ гэта рабіць. І нашым слухачам хочу пажадаць таксама добра сустрэць Новы год, адзначыць каляды, адзначыць Раство, укаціцца ў гэты 25-й год з добрымі думкамі, з добрымі памкненнямі. І я спадзяюся, мы хутка з вами знова сустрэнемся і будзем абмяркоўваць важныя для беларусаў тэмы. Да новых сустрэч, сябры. Да пабачэння.